Вобраз чалавека, які бяжыць, сённяшні кінематограф выкарыстоўвае даволі часта і даволі паспяхова. Толькі лянівы не назаве тузін фільмаў падобнага плана. Пачаўшы з абсалютнага рэкордсмена Фореста Гампа, кожны сам збярэ сваю непаўторную квяцістую кібану. Але пачалося ўсё, мабыць, манахромнага фільма «Адзіноты бегуна на доўгія дыстанцыі». У Брытаніі неяк не прыжыўся тэрмін «новая хваля» ў дачыненні да кіно. Там пасляваенную генерацыю пісьменнікаў да рэжысёраў крытыкі ахрысцілі маладымі разлаванымі. Маладыя разлаваныя былі разлаваны на ўсё, на сістэму адукацыі, на прагрэс, на рэлігію, на духоўныя каштоўнасці. Героі маладых разлаваных адмаўлялі і старое, і новае. Бунт, індывідуальны, анархічны, стаў на цэлыя дзесяцігоддзі не толькі асноўнай тэмай, а нават і эстэтыкай гэтага пакалення. Тоні Рычардсон, рэжысёр фільма «Адзінота бегуна на доўгія дыстанцыі», мабыць, на цэлы корпус апярэджваў всю гэтую плеяду рэжысёраў, і магчыма, што менавіта экранізацыя аднайменнага апавядання Алана Селітоу вывела яго ў гэтыя фаварыты. Дарэчы, пра фаварытаў. Фільм менавіта пра іх. Галоўны герой, Колін Сміт, трапляе ў цэнтр для цяжкіх падлеткаў. Дырэктар гэтай установы, якога грае Майкл Рэдгрэйв, шукае сярод сваіх падначаленых таленавітых бегуноў, здольных удзельнічаць у сур'ёзных спаборніцтвах паміж іншымі вучэбнымі установамі. За гэта ён прапануе і сваю дапамогу, і свае заступніцтва, і Колін Сміт, які якраз і аказаўся такім някепскім бегуном, спачатку пагаджаецца на гэтую супрацу і нават няблага адчувае сябе ў гэтай ролі. Але ў самы адказны момант, нечакана для ўсіх, ламае ўвесь гэты сцэнар аб калена. Пакуль ты бяжыш у адзіноце тую дыстанцыю, якая табе выпала, у цябе ёсць час паразважаць, хто ж усё ж такі табе вораг, а хто табе сябар. Роля бунтара без усялякай мэты стала знамінальным дэбютам для Тома Кортні, за што ў 63-м годзе яму і была выручана ўзнагарода брытанскай кінаакадэміі. Прыемнага прагляду.